Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Уночак. Сёння мы пагаворым пра Сцяпана Александровича. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Паходжанне і сям'я. Сцяпан Хусейнавіч Александрович нарадзіўся 15 снежня 1921 году у Капылі. У татарскай сям'і, ягонае імя пры нараджэнні Мустафа. Ён быў з беларускіх татараў, аднак вельмі шмат зрабіў для даследавання беларускай мовы, культуры і асабліва беларускай літаратуры. Ягоны бацька быў гарбаром, ён вырабляў скуры. Татары жылі ў Капылі з даўняга часу, былі дзве вуліцы, татарская і замкавая. Сцяпан Александрович скончыў філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэту, працаваў пэўны час у Менскім бібліятэчным тэхнікуме, выкладаў беларускую мову ў Навагрудку, але большасць свайго жыцця ён прапрацаваў у Беларускім дзяржаўным універсітэце. Выкладаў беларускую літаратуру, гісторыю беларускай літаратуры. Ён напісаў шмат навуковых даследаванняў, ягонае імя было легендарным у той час. Ён стаў такой зоркай беларускай гуманітарнай навукі. Памёр Сцяпан Александрович 1 траўня 1986 году, пахаваны ў Менску на паўночных могілках. Жыццёвы шлях нашага гістарычнага госця. Калі казаць пра жыццёвы шлях, то трэба зазначыць вельмі важны момант. Гэта ягонае дзяцінства. З дзяцінства ён чытаў кнігі. Была вось яго прыцягальнасць да чытання кнігаў. Нават у бібліятэцы ён настолькі разнаёміўся з бібліятэкарам, што той даваў яму кнігі расстраляных паэтаў. І кнігі, якія павінны быў спаліць проста, знішчыць, это сталінскія часы 30-е. Аднак ён давяраў гэтаму хлопчыку дапытліваму, і ён вось чытаў гэтыя кнігі. Ён асабіста бачыўся з Цішкам Гартным, які быў таксама капылянінам знакамітым. З першага курса ён быў забраны ў войска, і ў час вайны ён патрапіў у палон. Гэта быў горад Крывы Рог ва ўкраіне, і адтуль уцёк. Ледзь дабраўся да Капыля, і гледзячы на тое, што было вельмі слабое здароўе, у яго былі застуджаны лёгкія, і праблема з лёгкімі заставалася да канца жыцця. А ён уключыўся ў партызанскі рух. Жыццёвы шлях яго праходзіў у такой вялікай барацьбе. Барацьбе як? Барацьбе з цэнзурай. На той момант, напрыклад, ён рыхтаваў біяграфію свайго земляка Кузьмы Чорнага. У 70-е гады ён не мог напісаць, што там Кузьма Чорны быў арыштаваны. І таму ён цікавы такія вось выкарыстоўваў эўфемізмы. Ён пісаў, што 13 кастрычніка 1938 году у Кузьмы Чорнага захварэла жонка. Увечары таго ж дня ён пайшоў у аптэку набыць лекі. Дадому вярнуўся 9 чэрвеня 1939 году. Ну, для ўсіх тагачасных было зразумела, дзе ён усе гэтыя месяцы прабыў. І ён падымаў вось спадчыну тых людзей, якія былі знішчаны ў сталінскі час, у сталінскі перыяд. Ён публікаваў спадчыну Кузьмы Чорнага, Цішкі Гартнага, публікаваў спадчыну ўвогуле беларускіх адраджэнцаў, там цёткі, напрыклад, Богдановича. Ён пісаў грунтоўныя прадмовы. Быў цудоўным лектарам. Казалі, што паводле свайго голасу ён вельмі ціха прамаўляў, але аўдыторыі можна было пачуць, як муха ляціць. Ён ніколі не браў з сабой ніякіх паперак і выдатна валодаў фактамі, лічбамі і цудоўна да драбніц ведаў біяграфію Францішка Багушевіча, Янкі Купалы і Якуба Коласа, нібыта быў асабіста знаёмы з імі. Вельмі цікава. Андрусь, кола навуковых інтарэсаў. Па-першае, гэта біяграфія Янкі Купалы, дысертацыя па творчым шляху Янкі Купалы. Па-другое, ўсё, што звязана з беларускай мовай. У яго ёсць артыкулы нават пра Скарыну. У яго ёсць артыкулы пра часопіс Гоман. Гэта ён, дарэчы, адкрыў імёны выдаўцоў Гомана. Ён з'яўляецца аўтарам грунтоўнай працы «Гісторыя беларускай літаратуры 19 стагоддзя». Зборніка артыкулаў «Кнігі і людзі», зборніка «Пуцявіны роднае слова», дзе ўпершыню апісаў гісторыю рэдакцыі газетаў «Наша доля» і «Наша Ніва» пачатку 20 стагоддзя. Ён выдаў таксама публіцыстыку беларускіх народнікаў, нелегальнае выданне беларускіх народнікаў. Ён напісаў кніжку пра сваіх землякоў капылянінаў. Тут зямля такая, і свае ўспаміны пад назвай «Незабыўнымі сцежкамі». Самыя значныя працы Александровича.
На мой погляд, самай значнай працай з'яўляецца вось нарыс пуцявіны роднага слова. Ну, па-першае, што ён вельмі доўга працаваў у архівах. Гэта быў архіў у Беларусі, БДАМЛІМ, Беларускі дзяржаўны архіў музей літаратуры і мастацтва. Гэта Санкт-Петербург, ну, на той момант Ленінград, вось цэнтральны дзяржаўны гістарычны архіў, і гэта Масква. У Маскве быў вось у цэнтральным дзяржаўным архіве Кастрычніцкай рэвалюцыі. Сёння гэта дзяржаўны архіў Расійскай Федэрацыі. Ён проста адкрываў цэлыя імёны. І ў пуцявінах роднага слова ён, напрыклад, раскрыў невядомыя старонкі біяграфіі Янкі Купалы, яго сувязю з Браніславам Эпімах-Шыпілам, яго сувязю з пецярбургскім асяродкам. Ён быў проста чалавекам, па кнігах якога можна было вучыцца пісаць. Ну, проста дасканалы стыль меў. Філолог, пісьменнік і разам з тым гісторык. Я бы на першае месца, напэўна, паставіў вось пуцявіны роднага слова. Але таксама мне падабаюцца кнігі і людзі. Ягоны зборнік вось у маёй бабулі яшчэ быў упершыню ў дзяцінстве, пазнаёміўся. Гэта там вось ад Скарыны да Гоманаўцаў. І ён расказаў, як ён адкрываў імёны дзеячоў беларускай культуры. Раскажыце пра філалагічнае пакаленне. Гэта цэлая пляяда беларускіх навукоўцаў 60-х, 70-х гадоў. Гэта людзі, якія стваралі беларускую культуру. Гэта вось знакаміты Геннадзь Кісялёў, гэта Адам Мальдзіс, гэта Арсень Ліс, Мікола Прашковіч, шэраг людзей, якія адкрывалі раней у сталінскія часы забароненыя імёны, забароненыя старонкі беларускай гісторыі. І сёння мы можам сказаць, што дзякуючы ім адкрылася цэлая Атлантыда 19 стагоддзя. Раскрыты аўтары там Энеіды на выварат, Тараса на Парнасе, шэраг момантаў біяграфіі Дуніна Марчынкевіча, Францішка Багушевіча. А гэта людзі, якія стварылі падмурак далейшага развіцця беларускага літаратуразнаўства. Цікавыя факты і ўрокі жыцця. Калі казаць пра цікавыя факты жыцця Сцяпана Александровіча і там можа пра ўрокі з яго жыцця, то трэба сказаць гэта пра яго нястомнасць і руплівасць. Некаторыя казалі, што ён нават у Маскве размаўляў па-беларуску. Ён лічыў, што размова па-беларуску гэта вельмі такая прынцыповая рэч. Другі момант гэта тое, што Александровіч ён даводзіў справы да канца. Калі ён браўся за некаторую даследчую праблему, ён даводзіў яе да канца, ён даводзіў яе да друку. І для мяне гэта вельмі важна. Сцяпан Хусейнавіч заняў сваё адметнае месца ў літаратуры і на ніве ўзбагачэння беларускай культуры. Наш герой быў удумлівым педагогам, дацэнтам, доктарам філалагічных навук, прафесарам, заслужаным работнікам культуры Беларусі. Даследчыкі сведчаць, што для яго, як сына двух народаў, беларускасць стала арганічнай формай жыцця. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!